Цяжка ўявіць сабе эканамічную сістэму, якая б цярпела больш абвінавачванняў, чым рынкавая сістэма свабоднага прадпрымальніцтва. Кансерватары абвінавачваюць рынак у амаральнасці і здрадзе традыцыйным каштоўнасцям. Прагрэсівісты бачаць у рынку інструмент патрыархату, выток расізму і гомафобіі, а таксама пагрозу існаванню чалавецтва як такавога. Нападкі на жирных катоў-прадпрымальнікаў з'яўляюцца звычайнай рэччю ў прамовах Александра Лукашэнкі. Мы слишком разбаловали наших новоявленных новорышей, наших богатеньких, и многие из них забыли, что им надо производством заниматься. Дык што ўяўляе сабой рынок і чаму, нягледзячы на ўсю крытыку, на рынкавай сістэме грунтуюцца эканамічныя мадэлі ўсіх развітых дэмакратычных краінаў? Падставай для існавання рынкавай эканомікі з'яўляецца свабода. Свабода кожнага чалавека валодаць уласнасцю і карыстацца ёй згодна са сваім меркаваннем, а не па ўказцы зверху. Абагульняючы, можна казаць, што рынак – гэта сістэма свабоднага, непрымусовага абмену уласнасцю і паслугамі паміж людзьмі. Пры рынкавай сістэме кожны чалавек вольны вырабляць усё, што яму ўздумаецца, калі ён знойдзе рэсурсы для фінансавання сваіх праектаў. І ўсё гэта ў супрацьвагу да сістэмы цэнтральнага планавання, дзе такія рашэнні можа прымаць толькі плануючы орган, ці нават адна асоба. Пры рынкавай сістэме ніхто нікому не кажа, што яны павінны рабіць. Існуе толькі адзін прынцып. Прынцып непрымусу ці прынцып неагрэсіі, які абмяжоўвае ўсіх чальцоў грамадства ад гвалтоўных дзеянняў дачынення да іншых. Нягледзячы на распаўсюджанае меркаванне, гэта не азначае, што ўдзельнікі рынку робяць увогуле, што захочуць. Рынак мае свае механізмы, згодна з якімі сапраўды нехта збагацее, а нехта абанкруціцца. Але чаму гэта ўсё ж такі можна лічыць справядлівым? Давайце разбярэмся, як увогуле працуе капіталізм, якім чынам пры ім утвараецца структура вытворчасці, ну і як размяркоўваюцца рэсурсы. Каб адказаць на гэтае пытанне, трэба ўвогуле зразумець, што такое рынкавыя кошты і як яны фармуюцца. Разгледзім просты прыклад. Вада з'яўляецца неабходнай субстанцыяй для выжывання чалавека. У той жа час брыльянты з'яўляюцца прадметам роскашы. І хоць яны маюць у тым ліку практычнае прымяненне, для выжывання яны не патрэбныя. Дык чаму рынкавы кошт брыльянтаў настолькі высокі, тады як неабходная ўсім нам вада настолькі танная? Парадокс, які выяўляе неадэкватнасць рынкавых механізмаў? Не трэба спяшацца з высновамі. Калі мы кажам пра рынкавыя кошты, гаворка ідзе не пра ваду і брыльянты ў цэлым, а пра канкрэтныя адзінкі вады і брыльянта. Вада ў краінах з рынкавай эканомікай даступная ў такіх колькасцях, што каштоўнасць аднаго стакану вельмі нязначная. Набыць яшчэ адзін вельмі лёгка. У той жа час гэтага нельга сказаць пра брыльянты. Жадаючых мець брыльянты настолькі шмат у параўнанні з магчымасцямі іх атрымаць, што кошты асобных адзінак становяцца велізарнымі. Тут відавочна вельмі важная дэталь, а менавіта суб'ектыўнасць ацэнак каштоўнасцяў рознымі людзьмі. Чалавек, які пакутуе ад смагі ў пустыні, гатовы аддаць усе свае брыльянты за глыток вады. Але, калі раптам у будучыні вада будзе больш дэфіцытным таварам, а дастаць новы стакан вады стане цяжэй, гэта, адпаведна, адаб'ецца на коштах вады, выклікаючы больш асцярожнае спажыванне нават без рэгуляцыі зверху. Кошты адлюстроўваюць хутчэй не спецыфічныя характарыстыкі прадуктаў, а ўзровень попыту. Суб'ектыўныя ацэнкі каштоўнасцяў з боку спажыўцоў, звязаныя менавіта з іх патрэбамі, і вызначаюць рынкавы кошт адзінак тавараў. Прымаючы рашэнне аддаць грошы на канкрэтны тавар, мы адмаўляемся ад альтэрнатыўнага выкарыстання гэтых грошаў. Такім чынам, рынкавыя кошты адлюстроўваюць іерархію каштоўнасцяў вялікага мноства сукупнасці спажыўцоў, якая і завецца рынкам. Давайце паспрабуем разабрацца, як размяркоўваюцца рэсурсы ў рынкавай эканоміцы і чаму гэта выходзіць эфектыўней любога дзяржаўнага кіравання. У рынкавай мадэлі ўсе рашэнні прымаюцца з канца ланцужка, ад спажыўца. Спажывец вырашае, што яму патрэбна, вызначае попыт і дыктуе яго вытворцу прадукта, а ўжо вытворца на аснове спажывецкага попыту вырашае, што і ў якім аб'ёме вырабляць. А пастаўшчык рэсурсу ўжо вырашае, куды і па якім кошце накіроўваць рэсурс, арыентуючыся на самую выгадную рынкавую прапанову. Такім чынам, рэсурсы ідуць туды, дзе ён найбольш патрэбны.
Там, дзе не існуе рынку, камусьці ўсё роўна даводзіцца вызначаць, куды накіроўваць рэсурсы. У планавай эканоміцы яго размяркоўвае дзяржава. Але пагадзіцеся, дзяржава куды менш рухомы і гнуткі да змен гулец, чым індывідуальны спажывец ці вытворца. Калі дзяржава вырашае, што яна ведае лепш, мы маем справу з такімі з'явамі, як лішкі і дэфіцыты. Таму ў Савецкім Саюзе вытворцаў прымушалі скупляць камплектуючыя, якія прастойвалі на складах у заводаў, а пры гэтым людзі стаялі ў чэргах за штанамі. Для параўнання двух мадэляў давайце паглядзім на гіпатэтычны завод шарыкавых ролікаў. Аднойчы Савецкі Саюз вырашыў, што краіне трэба стаць вядучай ролікавай дзяржавай. Краіне трэба выйграваць усе алімпіяды па гэтым відзе спорту, а ўсе грамадзяне несумненна будуць марыць стаць чэмпіёнамі ў катанні на ролікавых каньках і абавязкова будуць скупаць ролікі. Пабудавалі завод падшипнікаў, усталявалі кошты на ролікавыя канькі і распавялі крамам, сколькі пар ролікаў штогод яны павінны прадаваць. У нейкай рынкавай краіне X таксама пабудавалі ролікавы завод і прадаюць канькі. Толькі не таму, што так сказалі зверху, а таму, што людзі сапраўды жадаюць купляць канькі. А вось праз год з'явілася скейт-культура. Людзі больш не хочуць катацца на роліках. Ну, то бок, можа, і хочуць, але значна менш, чым раней. Все пачалі набываць скейтборды. У нашай гіпатэтычнай рынкавай краіне падшипнікавы завод вырашыў перанакіраваць свой рэсурс і супрацоўнічаць з вытворцамі скейтаў. Вытворцы павялічылі аб'ём вытворчасці скейтаў, а людзі атрымалі жаданы тавар. Ніхто ў гэтай схеме не пацярпеў, за выключэннем вытворцаў ролікаў. Але і яны, калі былі дастаткова прадпрыемлівымі і сачылі за трэндамі, паспелі б адаптавацца. А вось план на пяцігодку так проста не зменіш. Алімпійскіх ролікавых чэмпіёнаў рыхтуюць гадамі. І вось заводу кажуць прадаваць падшипнікі магазіну ролікавых канькоў. Ролікавыя канькі паляцца на складах, а скейтары сумна сядзяць у баку. Асобна варта адзначыць ролі спажыўцоў і прадпрымальнікаў у гэтых працэсах. Спажывец з'яўляецца сапраўдным каралём рынку. Менавіта пад капрызы спажыўцоў прыстасоўваюцца все рынкавыя адносіны. Папярэдні прыклад добра гэта прадэманстраваў. Бессардэчныя спажыўцы, робячы выбар на карысць таго ці іншага тавару, пакідаюць тых вытворцаў, якія не задаволілі іх суб'ектыўныя патрэбы. Па выніку, апошнія церпяць банкрутства, а тыя, чую вытворчасць спажыўцы палічылі больш прывабнай, узнагароджваюцца багаццем. Пры гэтым спажыўцы свабодна карыстаюцца любымі крытэрамі, а важнасць крытэрыяў для вытворцаў вызначаецца менавіта спажывецкім выбарам. Гэта можа быць якасць прадукцыі, кошты, асабістае стаўленне да вытворцы, альбо нават прывабная реклама. У сваю чаргу прадпрымальнікі, якія жадаюць дасягнуць поспеху, павінны лепш за канкурэнтаў задаволіць спажыўцоў. Тут важна адзначыць, што рынкавыя кошты кажуць толькі аб жаданнях спажыўцоў у мінулым. Жаданні спажыўцоў у будучыні з'яўляюцца невядомымі. Прадпрымальнік, ужываючы веды аб стане рынку ў мінулым, а таксама сваё суб'ектыўнае разуменне сітуацыі ў будучыні, прымае рызыкоўнае, часам складанае, прадпрымальніцкае рашэнне аб вытворчасці, паспяховасць якога стане відавочнай толькі з цягам часу. У адсутнасць рынку функцыю дыверсіфікацыі рызыкі ўсё роўна трэба выконваць. Яна з'яўляецца неабходнай для любой вытворчасці. Пры цэнтральным планаванні плануючы орган не толькі не мае рынкавай інфармацыі, але і з'яўляецца па сутнасці адзіным органам, які прымае такія прадпрымальніцкія рашэнні. Прынцыповая непрадказальнасць будучыні стварае пры гэтым рызыку, якую немагчыма абмінуць. Можна згадаць прыклад з ролікавымі канькамі і нечаканым надыходам скейт-культуры. Пры рынкавай жа сістэме прадпрымальнікі, якія лепш зразумелі і прыстасаваліся да будучых патрэбаў спажыўцоў, квітнеюць, а тыя, хто памыліўся, ад такой памылкі не застрахаваны ніхто, бяднеюць. Гэта і стварае дыверсіфікацыю рызыкі, а памылка аднаго прадпрымальніка з'яўляецца магчымасцю для іншага, што значна змяншае шкоду ад прадпрымальніцкіх памылак для саміх спажыўцоў. А калі ж такі прадпрымальнік толькі адзін, як пры планавай эканоміцы, прадпрымальніцкія памылкі становяцца вельмі дарагімі, адбываюцца перавытворчасці і дэфіцыты. Больш за тое, пазіцыі плануючага органу пры гэтым нічога не пагражае. Ён захоўвае манаполію незалежна ад сваіх вынікаў. Можа, толькі калі галоўныя бунты не адбудуцца.
Яшчэ адной перавагай рынкавай эканомікі з'яўляецца адсутнасць цэнтралізацыі эканамічнай улады. Рынкавая сістэма дазваляе накіроўваць рэсурсы незалежна ад жадання плануючага органа. А гэта з'яўляецца неабходнай асновай для існавання палітычных свабод. Цяжка думаць пра свабоду медыяў, калі яны належаць аднаму ўласніку. Цяжка ўявіць сабе незалежныя палітычныя і грамадскія структуры, калі адзінай магчымай крыніцай фінансавання з'яўляецца дзяржава. Цяжка казаць пра свабодны і незалежны індывідуальны актывізм, калі ўсе маюць дэ-факта аднаго працадаўцу. Рынкавая эканоміка не з'яўляецца лекам ад дыктатуры. Свет ведае прыклады аўтарытарных рэжымаў з рынкавай эканомікай, як Чылі пры Піначэце ці Сінгапур пры Лі Куан Ю. Але нават і яны не былі такімі жудаснымі, як камуністычныя ці фашысцкія сістэмы. Рынак не з'яўляецца гарантам палітычных і грамадзянскіх свабод, але пры гэтым з'яўляецца неабходнай умовай для іх існавання. Мы жывем у далёка не ідэальным свеце. Адбываюцца войны, здараюцца эпідэміі і пандэміі. Людзі сутыкаюцца з дыскрымінацыяй і гвалтам. Ідэі цэнтральнага кіравання, аб'яднання высілкаў дзеля агульнай мэты не губляюць сваёй прывабнасці. Добраахвотнае ўзаемадзеянне паміж людзьмі падаюцца недастатковымі для барацьбы з выклікамі сучаснасці. Сапраўды, рынак гэта не панацэя ад усіх нашых праблемаў. Але гэта інструмент, дзякуючы якому адбываецца незалежнае, дэцэнтралізаванае кіраванне гаспадарчым жыццём. Як скарыстацца гэтым інструментам і палепшыць свет, гэта наше агульнае рашэнне як спажыўцоў. І толькі будучыня прадэманструе вынікі нашага выбару. Рынак – гэта не пра тое, як выбіраць. Гэта пра магчымасць увогуле мець нейкі выбар. З вами быў Моладзевы блог, я Даніла Лаўрэцкі. І калі вам спадабалася нашае відэа, калі ласка, паставце лайк, пішыцеся, ну і сачыце за нашымі абнаўленнямі. Усім пакуль!